Вітаю! Гэта праект #AMBY, кароткі курс найноўшай гісторыі Беларусі. Сёння у нас 98 год. Цісні падабайку гэтаму відэа, падпісвайся на канал, і мы пачынаем. Зборная Беларусі па хакею упершыню трапляе на зімовыя алімпійскія гульні, якія праходзяць у японскім горадзе Нагана. Гэта першая зімовая алімпіяда, на якую атрымалі магчымасць прыехаць усе найбольш моцныя гульцы з НХЛ. Праз некалькі дзён пасля пачатку алімпіяды уся краіна даведваецца прозвішча Мезін і запамінае яго надоўга. Брамніку Андрэю Мезіну 23 гады, сам ён рускі, родам з Челябінска. Усвядоміўшы немагчымасць патрапіць у зборную Расіі, Мезін становіцца грамадзянінам Беларусі і з 96-го пачынае гуляць за яе зборную. На адборачным этапе Беларусь у сухую перамагае Францыю 4-0, разгром на Германію 8-2 і гуляе ў нічыю з Японіяй 2-2. Заняўшы першае месца ў групе, Беларусь трапляе ў топ-8 разам з Казахстанам. Ён заняў першае месца ў сваёй групе. На групавым этапе беларусы гуляюць супраць наймацнейшых зборных свету і прайграюць усім. 0-5 Канадзе, 2-5 ЗША і Швецыі. У чвэрцьфінале Беларусь прайграе Расіі 1-4 і ў выніку займае на сваёй дэбютнай алімпіядзе 8-е месца, што расцэньваецца як безумоўны поспех. Усе спартыўныя журналісты свету адзіныя ў сваёй ацэнцы. Мезін – новая зорка на беларускім лёдзе. Прэзбол назаве Мезіна хакеістам года як у 98-м, так і ў наступным 99-м. Мезін усталюе нароўні з нападаючым Міхаілам Грабоўскім рэкорд. 4 разы ён будзе прызнаны лепшым гульцом краіны. 25 лютага выходзіць першы выпуск газеты «Навінкі». Назву, канешне, можна перакласці як «Маленькія навіны», аднак аналогія з самай вядомай у краіне клінікай для псіхічна хворых куды больш відавочная. Пасля разгону партыі аматараў піва, яе актывісты пакрысе перацякаюць у чырвоны жонт. Услед за ідэяй стварэння свабоднага прафсаюза студэнтаў нараджаюцца планы выпускаць уласную газету. Мэта навінак – прасоўваць у масы анарха-лявацкі парадак праз цёпы жарты. Ідэйныя натхняльнікі газеты Павал Канавальчык і Лёлік Ушкін. Усяго ў рэдакцыі працуюць каля 10 чалавек, а агульнае кола аўтараў складае некалькі дзесяткаў. Першы год газета выходзіць у чорна-белым DIY-фармаце з пазнакай тыраж 299 асобнікаў. Па заканадаўстве гэта легальны наклад для таго, каб выдаваць што-небудзь без выходных звестак. Рэальнага накладу не ведае ніхто. Распаўсюджваецца на мітынгах і палітычных акцыях. Ужо праз год навінкі праходзяць афіцыйную рэгістрацыю, становяцца легальнай газетай, трапляюць у шапікі Белсаюздруку і пачынаюць выдавацца ў колеры. Навінкі не шкадуюць нікога і раздаюць поўхі усім без разбору. Прадстаўнікам улады і апазіцыі, камуністам, нацыяналістам, памяркоўным і радыкалам. БНФ называе газету беларускай лімонкай, газеты НБП, і дэманстратыўна адкрэшваецца ад яе. У траўні 2003-го газета атрымлівае 2 папярэджанні ад Міністэрства інфармацыі за абразу прэзідэнта, і выпуск выдання замарожваецца на 3 месяцы. Пасля таго, як штрафны тэрмін выйшаў, ніводная тыпаграфія не згаджаецца далей выпускаць газету. Навінкі на нейкі час вяртаюцца да самвыдату, а потым гісторыя газеты заканчваецца. Вы глядзіце гэты праект у скарочаным выглядзе. Поўная версія ў маёй кнізе #AMBY. Ссылка для набыцця кнігі ў апісанні да гэтага роліка. 22 красавіка намеснік міністра замежных спраў Мікалай Бузо выклікае да сабе паслоў некалькі краінаў і просіць вызваліць рэзідэнцыі ў пасёлку Дразды. Паслы адмаўляюцца, пачынаецца буйны дыпламатычны скандал. Патрабаванні МЗС Беларусі парушаюць Венскую канвенцыю, памяшканні пасольстваў недатыкальныя. Акрамя таго, у рамонт некаторых з іх былі ўкладзены вялікія грошы. У Драздах жывуць прадстаўнікі 22 пасольстваў, а таксама Александр Лукашенко, прэм'ер-міністр Сергей Лінк і старшыня палаты прадстаўнікоў Анатоль Малафеев. Лукашенку даўно мазоляць вочы прадстаўнікі апазіцыі, якія прыязджаюць у Дразды ў пасольствы іншых краін, і ён вырашае з гэтым скончыць. Акрамя таго, ён лічыць, што амерыканцы могуць праслухоўваць яго рэзідэнцыю. Паслам даюць час да чэрвеня, але яны катэгарычна адмаўляюцца выязджаць.
Зваротная рэакцыя выглядае прадказальна па-лукашэнкаўску. У рэзідэнцыях адключаюць ваду, электрычнасць і тэлефонную сувязь, а ўязную дарогу перакопваюць. 18 чэрвеня Лукашенко аб'яўляе Дразды дзяржаўнай уласнасцю. На знак пратэсту усе 22 пасольскія місіі з'язджаюць з Беларусі. If you want to occupy it, if the Belarusian people decide that they want this property back at all costs, including defying international treaties and obligations, we will leave, but I will leave with it. Дыпламаты вернуцца толькі праз паўгады. Дзяржава дасць ім новыя рэзідэнцыі. Скандал у Драздах яшчэ больш умацуе імідж беларускага прэзідэнта як дыктатара і самадура, а сам Лукашенко ў чарговы раз пераканаецца, што гвалтоўны метад самы надзейны і дзейсны. 8 траўня 37-гадовы бабруйчанін Вячеслаў Харанека на працягу 24 гадзін запар падымае 16-кілаграмовую гіру адной рукой са становішча стоячы 18 108 разоў. Займацца героем спортам галоўная сіла краіны пачаў яшчэ ў 85-м годзе. За некалькі гадоў выйграўшы неймаверную колькасць кубкаў і чэмпіянатаў БССР і Савецкага Саюза, Харанека вырашае патрапіць у кнігу рэкордаў Гіннеса і пачынае прыдумляць для сябе розныя выкшталцоўныя выпрабаванні. Спачатку яны шакуюць публіку, пасля да іх звыкаюць. У студзені 99-га Харанека ледзь не гіне. Седзячы на шпагаце на дне басейна, ён падымаў пад вадой на хуткасць 32-кілаграмовую гіру. 6 разоў рэкорды Харанекі патрапяць у кнігу рэкордаў Гіннеса, 4 рэкорды патрапяць у энцыклапедыю 100 вялікіх рэкордаў чалавека. У 99-м годзе газета «Спартивная панарама» уключыць Харанеку ў топ-10 лепшых спартсменаў Беларусі, прычым у першы і адзін раз у гэты спіс трапіць прадстаўнік гіравага спорту. У 98 годзе 22-гадовы мінчук Уладзімір Самсонаў выйграе золата чэмпіяната Еўропы ў адзіночным і парным разрадах, што робіць яго першай ракеткай свету ў настольным тэнісе. Самсонаў – сапраўдны вундэркінд ад спорту. Пачынае займацца настольным тэнісам у 7 гадоў, а ўжо ў 11 выступае за зборную СССР. Уладзімір Самсонаў упершыню увойдзе ў топ-10 наймацнейшых тэнісістаў планеты ў 96-м годзе і пратрымаецца там ажно да снежня 11-го, цэлых 15 гадоў запар. Другое месца ў гісторыі па працягласці пасля Яну В. Вальдмера. За сваю кар'еру Самсонаў пераможа на 27 этапах ITTF World Tour. Больш перамог будзе толькі ў кітайца Малуна. Самсонаў 6 разоў выйграе чэмпіянат Еўропы, 9 разоў Лігу еўрапейскіх чэмпіёнаў, 4 разы Еўра-топ-12 і 3 разы Кубак свету. На жаль, на алімпійскіх гульнях удача Самсонаву здрадзіць. З 96 па 2016 гады ён прыме ўдзел у 6 летніх алімпіядах, але не выйграе ніводнага медаля. Кніга харвацкага прафесара Радзівоя Худзіца «Настольны тэніс. Тэхніка» з Уладзімірам Самсонавым зробіцца бестселерам. Кар'еру спартсмен закончыць у 2021 годзе ў 45-гадовым узросце. 30 траўня ў мінскай забаўляльнай установе «Мак-шоу» адбываецца перастрэлка. Паранены трэнер зборнай Беларусі па хакею Міхаіл Захараў. Гісторыя сама па сабе вельмі цьмяная. На ўваходзе ў клуб стаялі металадэтэктары і ўсіх гасцей пільна правяралі. Аднак пранесці пісталет у кагосьці ўсё-ткі атрымалася. Канфлікт пачаўся нечакана. Захараў быў паранены ў жывот. Ахоўнік Мак-шоу паспрабаваў спыніць нападніка і таксама быў паранены. Стралок паспеў збегчы з клуба. На наступны дзень высвятляецца пікантная падрабязнасць. У клубе ў гэты час знаходзіўся старэйшы сын Лукашэнкі Віктар. Па Мінску паўзуць чуткі, што Лукашэнка-малодшы і быў тым самым, хто страляў. Аднак пазней высвятляецца, што стралка завуць Аляксандр Логінаў, і ён з'яўляецца членам АЗГ «Пасялковыя». Логінова арыштуюць у 2002 годзе і прысудзяць яму 14 гадоў пазбаўлення волі. Тым не менш, версія, што Логінаў у гэтай гісторыі толькі ахвяра абставін, а страляў насамрэч Віктар Лукашенка, з часам не знікне. 7 чэрвеня у другім тайме таварыскага матча супраць зборнай Літвы у варотах зборнай Беларусі па футболе упершыню з'яўляецца 26-гадовы Геннадзь Томіловіч, галоўны хуліган і правакатар у гісторыі беларускага футбола.
Кар'еры Туміловіча бракуе стабільнасці і паслядоўнасці. Ён мяняе клубы і краіны практычна кожны год, нідзе не затрымліваючыся і не маючы сур'ёзнага гульнявога часу. За 18 гадоў спартыўнай біяграфіі Туміловіч здзейсніць 14 межклубных пераходаў. После этого Тумилович, который год назад закодировался и вследствие этого периодически переживает стрессы, выкинул следующий номер. Он снял свитер и перчатки, бросил амуницию в ворота и пошел в раздевалку. Правда, потом вернулся, но на минуту, после чего уже покинул поле насовсем, поскольку был заменен на ледовских. Свою папулярнасць у свеце футболу Туміловіч атрымлівае дзякуючы гульням за зборную і сваім скандальным выбрыкам, бойкай і сваркамі з супернікамі, трэнерамі, заўзятарамі і суддзямі. Как этот цирк вообще, вообще непонятно. Что за судейство? 0-0 счет. У нас мяч выходит, наши выбрасывают, он время останавливает. Гол забили, уже входит. Чаго толькі вартыя крадзеж клубнага аўтобуса, тралейбуса і паездка на восліку з апорнага пункта. За 6 гадоў у зборнай Туміловіч згуляе 32 матчы, у якіх атрымае 5 жоўтых і 1 чырвоную картку. На поле для Геннадзя няма аўтарытэтаў. Ён гуляе па сваіх уласных лякалах, штурхае ў спіну італьянца Канте, б'е локцем у твар швейцарца Шапюізу, дае по уху чэху Недведу. У матчы супраць Нарвегіі Туміловіч абражае арбітра і атрымлівае выдаленне. Арбітры чэмпіянату Расіі ў інтэрв'ю заяўлялі пра стрэс падчас гульні з удзелам Туміловіча, а адзін з іх распавёў, што аднойчы для яго стала палёгкай, калі ён даведаўся, што Геннадзь гуляць не будзе. Пасля заканчэння гульнявой кар'еры Туміловіч зробіцца трэнерам, аднак застанецца верным сваім прынцыпам. У 2009 годзе ён атрымае штраф і будзе адхілены на некалькі матчаў за тое, што абкладзе арбітра Кульбакова адборнымі мацюкамі. Мінскі панк-гурт «Нерадзюбель» запісвае альбом «Ахотнікі Сайгак» і прэзентуе яго ў 1500-тысячнай зале кінатэатра «Кастрычнік». На рок-каранацыі 98 калектыў перамагае ў номінацыях «Гурт года», «Альбом года», «Кліп года» і «Песня года». Я охотник, ты сайгак, я по делам, ты просто так. Папулярнасць пачала прыходзіць да «Нерадзюбеля» за год да гэтага. Іх папярэдні альбом «Жестокае самоубийство. Універсальнай нарезкай Бёрнера» разышоўся накладам у некалькі тысяч касет, а кліп на песню «Гагарин» трапіў у актыўную ратацыю на тэлебачанні. Доброе утро, Юрий Гагарин. Доброе утро, мой командир. Я люблю тебя, Юрий Гагарин. Как с похмелья пивной эликсир. Я люблю тебя, Юрий. Гурт грае нескладаны дваровы рок з элементамі розных стыляў, а саліст Александр Кулінковіч прыдумляе абсурдысцкія тэксты на тэмы смерці і марнасці быцця. У 94 годзе ён перанёс складаную аперацыю на мозгу і таму на публіцы заўсёды з'яўляецца з гладка паголенай галавой, што напрыканцы 90-х выглядае даволі эпатажна. Гурт пачынаў з аматарскіх кватэрных запісаў і канцэртаў у скляпеннях ДК, але ў другой палове 90-х іх папулярнасць расце як грыбы ў Прыпяці. Да канца дэкады «Нерадзюбель» нароўні з Ляпісам Трубяцкім адзін з самых вядомых рускамоўных гуртоў у Беларусі. Они начинали становиться профессионалами, у них был, если не до конца продуманный, то очень искренний образ того, что они делали на сцене. И у них была абсолютно бешеная энергия, которая вот так вот ловилась аудиторией. В этом смысле очень знаковая была наша поездка в Сосновый Бор на фестиваль под Санкт-Петербург, когда в рамках участия в фестивале мы выступали на городской сцене, у них был праздник города. И представьте себе группу с достаточно сложным материалом, включая определенного рода лингвистические дела, которая выходит на праздник города, пусть даже маленького, на открытую сцену, где 100% аудитории видит ее впервые. Со второй или с третьей песней зал поет вместе. Площадь начинает петь вместе, зал не отпускает, зал вот так вот включается во всю эту историю, то есть выстраивается вот эта вот та самая энергетика, которая идет и туда, и обратно, и она воспринимается абсолютно искренне, естественно, и, повторюсь, она мега сильная, она фантастически сильная. 2004 год, ОМОНовцы идут сквозь плотную толпу и всем говорят, нашептывают: по одному не расходитесь.
там стоят машины, там стоят машины, там стоят машины. Ну и группа нейродюбель выходит, пытается играть, нам все равно вырубают электричество. И, ну и что делать? 5000 человек, это достаточно серьезное количество людей. Я говорю, Куликович, ну выходи. А он говорит, что делать? Я говорю, чувак, у тебя есть как минимум одна песня, которую сейчас вообще без звука можно петь. Он говорит, какая? Я говорю, блядь, Зина выдумал. А, точно, выходит, и Саня просто пропевает «Гудок на работу», и все, дальше петь не нужно. 5000 человек поют эту песню, это было, извините, пиздецкое ощущение, простите за мой французский. И вот тогда с публикой можно было делать все, что угодно. Если бы у меня были какие-то свои циничные вещи, у Сани, можно было их просто развернуть, и эти 5000 человек можно было повезти куда угодно. На пачатку БТ гэта барысаўскі завод аўтатрактарнага электраабсталявання. Аднак з 98 года для ўсёй краіны, а потым і для ўсяго футбольнага свету, БТ найбольш моцны футбольны клуб Беларусі. У 70-х-80-х пры барысаўскім заводзе існавала аднайменная футбольная каманда, якая гуляла ў чэмпіянаце БССР. У 96-м годзе прадпрымальніку і генеральнаму дырэктару ООО «Сталкер» Анатолію Капскаму прыходзіць думка адрадзіць клуб. БТ стартуе ў ніжэйшым другім дывізіёне чэмпіяната Беларусі і паказвае неверагодныя вынікі. У першы год свайго існавання БТ займае першае месца ў другім дывізіёне і выходзіць у першы. На наступны год клуб займае другое месца ў першым дывізіёне і трапляе ў вышэйшую лігу. На трэці год свайго існавання і ў свой дэбютны год у наймацнейшым дывізіёне БТ заваёўвае срэбра чэмпіянату. І ўжо на наступны год БТ выйграе залатыя медалі. З канца 90-х усім зразумела, БТ гэта ўсур'ёз і надоўга. Амаль на 2 дзесяцігоддзі барысаўскі клуб становіцца гегемонам у чэмпіянаце Беларусі, пазбаўляючы практычна кожны чэмпіянат якой-кольвек інтрыгі. Пачынаючы з 98-го года БТ 15 разоў рабіліся чэмпіёнамі, 13 з іх запар, што з'яўляецца другім вынікам у гісторыі еўрапейскіх нацыянальных чэмпіянатаў. 7 разоў віцэ-чэмпіёнамі, двойчы выйгравалі бронзу, 5 разоў выйгравалі Кубак Беларусі і 8 разоў суперкубак. Але свае галоўныя поспехі БТ пакажа ў еўракубках. І да гэтага мы яшчэ вернемся. На еўрапейскіх футбольных турнірах бліскуча выступае кіеўская «Дынама». Адзін з сакрэтаў поспеху – дуэт 25гадовых беларускіх паўабаронцаў Валянціна Бялькевіча і Аляксандра Хацкевіча. Валік і Хац – лепшыя сябры не толькі на полі, але і па жыцці. Хацкевіч нават скажа: «Белькевіч ведаў мяне лепей, чым мая жонка». Іх кар'ера развіваецца адначасова і практычна аднолькава. Абодва ў 19гадовым узросце ў 92-м годзе трапляюць у аснову менскага «Дынама», а праз пару гадоў і ў нацыянальную зборную Беларусі. У кіеўскае «Дынама» пераходзяць таксама адначасова, у 96-м. На пачатку дуэт не паразумеўся з трэнерам Ёжэфам Саба, аднак з пераходам Валерыя Лабановскага беларусы становяцца паўнавартаснымі удзельнікамі зорнага складу кіеўлян канца 90-х. Поспехі «Дынама» шакуюць усю Еўропу. Спачатку ў групавым турніры Лігі чэмпіёнаў 97 яны двойчы абыгрываюць Барселону ў сухую 3-0 і 4-0, а ў 99-м выходзіць у паўфінал Лігі чэмпіёнаў. Александр Хацкевіч будзе прызнаны лепшым футбалістам Беларусі ў 98-м і 2000-м годах, а Бялькевіч лепшым футбалістам Беларусі ўсяго дзесяцігоддзя. У 2001 годзе Бялькевіча назавуць лепшым гульцом чэмпіяната ўкраіны, а затым ён стане капітанам кіеўскага «Дынама». 15 снежня выходзіць з'едлівая і актуальная сатыра на палітычную сітуацыю Беларусі. Альбом гурта НРМ пад назвай «Пашпарт грамадзяніна НРМ». Альбом выклікае сапраўдны фурор у пратэсным лагеры. На бліжэйшае дзесяцігоддзе НРМ гэта гурт нумар 1 у краіне па папулярнасці. Я маю свой яд, я маю свой стяг. Я маю свой край, где дыхать не смачно. НРМ узнік на руінах мінскага гурта «Мроя», які ў 80-е з пераменным поспехам граў цяжкі і халодны хард-рок. У 94-м годзе вакаліст і клавішнік «Мроі» Леонід Зейдель-Вольскі, Лявон,
прымае рашэнне аб змене складу, назвы і творчага курсу калектыву. У склад новага гурта ўваходзяць гітарыст Пётр Паўлаў, Піт, басіст Юрый Ляўкоў, Юрась і бубнач Олег Демідовіч, Алесіс. На хвалі нацыянальнага ўздыму яны пачынаюць спяваць песні на актуальныя палітычныя тэмы і граць модны ў сярэдзіне 90-х гранж. На момант запісу пашпарта ў творчай скарбонцы гурта ўжо 2 нумарныя альбомы і зборнік Made in NRM. Аднак менавіта пашпарт выводзіць іх папулярнасць на зусім іншы ўзровень. Кліп на песню «Паветраны шар» трапляе ў ратацыю на ТБ і робіць гурт вядомым на ўсю краіну. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над мітуснёю, падымі мяне паветраны шар. Зрэшты, гэта яшчэ не пік. Сапраўдны поспех у НРМ яшчэ наперадзе. На працягу 98-го года рэспубліка двойчы церпіць іміджавую страту. З Беларусі з'язджаюць жывы класік, народны пісьменнік БССР Васіль Быкаў і лепшы шахматыст у гісторыі краіны Барыс Гельфанд. Быкаў наша ўсё, і ў той жа час не нашае, бо творца максімальна нязручны для беларускіх уладаў. Ад самага пачатку актыўны прыхільнік БНФ, патрыёт, нацыяналіст, абаронца бел-чырвона-белага сцяга, заўсёдны ўдзельнік антыўрадавых мітынгаў. Народнага пісьменніка папросту выціскаюць з уласнай краіны. Тэлефонныя размовы праслухоўваюцца, пошта распячатваецца, яго дзяржаўная пенсія $13 у месяц. У 97-м годзе газета «Мы и время» прысвячае народнаму пісьменніку артыкул пад назвай «Абыкновенный Іуда». Вясной 98-го Быкова запрашае фінскі панцэнтр, і ён пераязджае жыць у Хельсінкі. Зверху намякаюць, з'язджаць не абавязкова, дастаткова толькі папрасіць прабачэння ў Лукашэнкі. Быкаў адмаўляецца. Ён пражыве ў Фінляндыі 1,5 гады, від на жыхарства яму не дадуць, і ён пераедзе ў Германію. 30-гадовы гройсмайстер Барыс Гельфанд пераязджае на гістарычную радзіму ў Ізраіль. Праблем з уладамі ў яго няма, ад'езд не такі скандальны, як у Быкава, але таксама даволі адчувальны. Ні да, ні пасля Гельфанда у Беларусі няма больш моцнага шахматыста. Выхаванец мінскай шахматнай школы, ужо ў 20-гадовым узросце Гельфанд уваходзіць у топ-10 найлепшых шахматыстаў свету. Пасля пераезду ў Ізраіль кар'ера Гельфанда працягне рухацца ўверх і дасягне свайго піка ў 12-м годзе, калі ён толькі па тайбрэйку саступіць Вішванатану Анандзе звання чэмпіёна свету. Наш адказ Чумаку і Кашпіроўскаму. Дзякуючы агрэсіўнай рэкламе хутка набіраюць папулярнасць дактары Дмітрый Сайкоў і Алексей Хадоркін, якія лечаць практычна ад усяго. Рэкламай Сайкова і Хадоркіна завешаны вагоны метро, вокны аўтобусаў і тралейбусаў, гарадскія слупы і сцены будынкаў. Яна штодня гучыць па радыё, ролікі знаходзяцца ў жорсткай ратацыі на кабельных тэлеканалах. Доктор Сайков. Лечение методом психотерапии. Алкогольной, никотиновой, игровой зависимости, избыточного веса, псориаза, экземы, нейродермита, энуреза, заикания. Здоровье ждет ваших действий. Сделаем первый шаг вместе. Счастливое детство вашего ребенка или отчаяние и безысходность алкоголизма. Определитесь с приоритетами. Сайкоў і Хадоркін абяцаюць танна, як мага хутчэй вылечыць ад алкагалізму, палення, наркаманіі, бяссоння, гульнявой залежнасці, псарыязу, энурэзу, заікання і шмат чаго іншага пры дапамозе нетрадыцыйных метадаў, у тым ліку гіпнозу. Самі дактары называюць свае метады унікальнымі, абяцаючы практычна 100% гарантыю і заяўляючы, што аналагаў іх лячэнню няма нідзе ў свеце. Такі від агрэсіўнага маркетынгу раздражняе асноўную масу насельніцтва, што толькі дадае папулярнасці гэтым персанажам. Прозвішы Сайкоў і Хадоркін неўзабаве робяцца хадзячымі назвамі. Гэта быў 98 год. Дзякуй, што глядзелі гэта відэа. Да новых сустрэч. Жыве Беларусь!